Парог мне родны будзе сніцца, бо тут, як вырашыў мой лёс, закладзена душы часціца маіх усмешак, маіх слёз. Нямала вядомых усёй краіне пісьменнікаў і паэтаў узрасціла беларуская зямля. Шмат таленавітых, творчых людзей нарадзілася і ў нашым родным прабяседдзі. Сярод іх беларускі паэт і літаратуразнавец, наш зямляк Міхась Аляксеевіч Губернатараў. Нарадзіўся Міхась Аляксеевіч Губернатараў 22 лістапада 1946 года у вёсцы Ангелаўка Касцюковіцкага раёна у простай сялянскай сям'і. Бацька Аляксей Васильевич і маці Лідзія Паўлаўна працавалі ў калгасе жывёлаводамі і гадавалі 4 дзяцей. Міхась быў старэйшым, потым сёстры Паліна і Наталля і брат Васіль. Жылі небагата, шмат працавалі. Аднак бацькі разумелі неабходнасць добрай адукацыі і паклапаціліся аб тым, каб усе дзеці яе атрымалі. А дарога да ведаў аказалася нялёгкай. Школа, дзе Міхась навучаўся з 1 па 8 клас, знаходзілася ў суседняй вёсцы Пячары за 2 кіламетры ад дому. Кожны дзень малому даводзілася разам з іншымі дзецьмі праходзіць гэту адлегласць у любы час і ў любое надвор'е. Сярэднюю адукацыю Міхась атрымаў у Тупічынскай школе, якая знаходзілася аж за 6,5 кіламетраў ад роднай вёскі. Пасля заканчэння школы юнак працягваў навучанне на філалагічным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэту імя Леніна, які паспяхова скончыў у 1969 годзе. Па размеркаванні быў накіраваны на працу ў Глыбоцкі раён Віцебскай вобласці, дзе некаторы час настаўнічаў. Далей была аспірантура і, як вынік, магчымасць выкладаць у вышэйшых навучальных установах. У канцы 70-х, пачатку 90-х гадоў Міхась Аляксеевіч быў дацэнтам кафедры беларускай літаратуры Гродзенскага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Янкі Купалы. У 1977 годзе атрымаў вучоную ступень кандыдата філалагічных навук. Зараз знаходзіцца на заслужаным адпачынку, жыве ў Гродні. Цікаўнасць да паэзіі у Міхася Губернатарава ўзнікла яшчэ падчас навучання ў школе. Неўзабаве і сам пачаў складаць вершы. Некаторыя з іх з'яўляліся на старонках раённай газеты «Сцяг камунізму». З 1964 года пачаў друкавацца ў іншых газетах, часопісах і зборніках паэзіі. Доўгі час Міхась Аляксеевіч быў членам літаратурнага аб'яднання «Прыбяседдзе», якое дзейнічала пры рэдакцыі Касцюковіцкай раённай газеты. Сувязь з гэтым літаб'яднаннем ён падтрымліваў на працягу многіх гадоў, а яго вершы перыядычна з'яўляліся на літаратурнай старонцы «Прыбяседдзя» амаль да апошніх дзён існавання літаб'яднання. Дарэчы, у жыцці Міхася Аляксеевіча было яшчэ 2 літаратурныя аб'яднанні. На працягу навучання ў Беларускім дзяржаўным універсітэце імя Леніна ён быў членам літаб'яднання «Узлёт». Яго вершы, разам з вершамі іншых маладых паэтаў, студэнтаў БДУ, увайшлі ў другі калектыўны зборнік узлётаўцаў «Натхненне», які быў выдадзены ў 1967 годзе. Пазней, падчас працы на кафедры беларускай літаратуры ў Гродзенскім дзяржаўным універсітэце імя Янкі Купалы, Міхась Губернатараў некаторы час быў кіраўніком літаратурнага аб'яднання студэнтаў «Наднёманскія галасы». У 1980 годзе з'явіўся невялічкі аднайменны зборнік вершаў паэтаў-першапачаткоўцаў, куды ўвайшло і некалькі яго асабістых твораў. Найбольш поўна творчасць Міхася Аляксеевіча Губернатарава прадстаўлена ў 2 аўтарскіх зборніках «Паверка», які пабачыў свет у 1973 годзе,
і выдадзеным у 1984 годзе невялікім зборніку вершаў «Пакланенне агню». Таксама вершы паэта увайшлі ў калектыўныя зборнікі паэзіі «Рунь», «Галасы Прыдняпроўя, Магілёўшчына літаратурная» і іншыя. Міхась Губернатараў некалі трапна зазначыў: «Хоць гарадскі, душою з вёскі». Так, нягледзячы на тое, што большую частку свайго жыцця пражыў у вялікім горадзе, у душы паэт застаўся вясковым чалавекам. А яшчэ засталіся звязаныя з гэтым цёплыя ўспаміны, пяшчотныя пачуцці і светлы сум душы, якія знайшлі сваё адлюстраванне ў яго вершаваных творах. Чырвонаю ніткаю праз творчасць паэта праходзіць тэма любові да радзімы. З яе неабсяжнасцю і красою, дзіўнымі краявідамі і цудоўнымі прыгожымі людзьмі. Гэтай тэме прысвечана найбольшая частка вершаў Міхася Аляксеевіча. Табе і шчырасць і любоў спаўна, парыве выкажу адзіным, матуля ў кожнага адна, адна і ў кожнага радзіма, сцяжынка, ластаўка рака і тое многае ў прыкмеце, што нам, як матчына шчака, цяплей за ўсё на белым свеце. Шчыра і адкрыта кажа Міхась Губернатараў аб сваёй любові да радзімы, аб заўсёдным сынонім абавязку перад ёю, аб пачуццю гонару за родную зямлю і асабістай адказнасці за ўсё, што зроблена ў жыцці. Дзе б мяне ты не вадзіла, ды заўжды, як адкрыццё, для мяне мая радзіма праз усё маё жыццё, і далёкія дарогі даражэй адна другой, што для роднага парога сталі споведдзю маёй. Я да песні лебядзінай дажыву і ўміг адзін усё скажу табе адзінай, так як маці родны сын, што шукаў я, дзе хадзіў я, пад якім я быў агнём. Гэта ўсё мая радзіма, мая песня і мой дом. Вытокі і гаючая сіла творчасці паэта – гэта яго малая радзіма. Мілы сэрцу куточак, вёска, бацькоўскі дом, родныя людзі і той самы парог, ад якога калісьці зрабіў першыя крокі ў вялікі свет. Удзячны роднаму парогу, што дабрату ва мне расціў, я пачынаў сваю дарогу сярод лугоў, шырокіх ніў. Таму адкуль бы я не ехаў, у сэрцы выспеюць радкі маёй любві, маёй уцехі да вас, бацькі і землякі. З вершамі пра радзіму найцяснейшым чынам звязаны вершы пра прыроду, у якіх паэт вобразна і ўсхвалявана перадае захапленне роднай зямлёю, знаходзячы для гэтага дзіўныя фарбы. І самыя цёплыя з іх выклікаюць краявіды маленькай радзімы аўтара. Проста не болей не трэба з той зямлёй, дзе ўзрос. Ціха калышацца неба на вершалінах бяроз. Пахнуць мядовыя зёлкі, чаіцца хочацца піць. З роднай маёй ангелоўкі бусел цыбаты ляціць. Сэрца в шчаслівым маўчанні, нібы я ўбачыў свой лёс, светлыя перад вачамі постаці белых бяроз. Лірычны герой паэта зачараваны красой роднай прыроды, зноў і зноў захапляецца яе непаўторнасцю. Магчыма, таму яго вершы заўсёды напоўненыя такую вялікаю любоўю да яе ціхай і сціплай прыгажосці. Восень, восень, павуцінка белая, арабін рубінавы агонь. І чаму ты, павуцінка, села госцю няпрошанай на скронь? Нешта ёсць таемнае ў прыкмеце, заглянуць у заўтра карціць. Не чапай жа павуцінку, вецер, хай яна на скроні паляжыць. Кожная новая сустрэча з роднаю зямлёю, з дарагімі сэрцу краявідамі, знаёмымі і любімымі змалку,
з роднымі і землякамі, выклікае ў паэта самыя добрыя і цёплыя адчуванні. Прычым адчуванне радзімы заўсёды непарыўна звязана з вобразам маці. Дзе ж ты, шэрая зязюля з касцюковіцкіх лясоў? Я не быў даўно, матуля, у цябе і землякоў. Толькі адрасам адзіным абазнацца не магу. Добры дзень, мая радзіма, паплавы ў мурагу. Я зайду у любую хату, нехта радасна ўздыхне. Магілёўскія дзяўчаты не забылі пра мяне. Дзякуй вам, палі, дубровы, што душой не ачарсцвеў, дзе ў неба жаўрукова з рук матуліных ляцеў. Разважае паэт і аб ролі маці ў яго жыцці. Яна не толькі падарэла само жыццё, яна вызначыла лёс, дала першыя ўрокі дабрыні і чалавечнасці, пакінула ў душы тое самае насенне, з якога прарасла любоў да роднай зямлі, культуры, да роднай мовы і песні, да людзей. У сёмушкі ткала палотны, плавалі два чаўнакі. Потым мяне ты, малога, слаць іх вяла да ракі. Колькі дзіцячай уцехі і весялосці было, ногі, як самі хацелі, неслі мяне за сяло. Ціха рака варажыла, голас запомніўся твой, пела аб тым, як чужыя спаць не далі маладой. Вось і палотны пасланы, нібы дарогі ляглі. Ты не будзі мяне рана, словы ў душы ўзышлі. Мама, ты мне раскаціла светлае ў шлях палатно, не дзеля роднай хаціны, з песні саткана яно. Родная вёска. Месца, дзе засталіся дзяцінства, юначыя мары, першае каханне, любімыя людзі і дарагія сэрцу ўспаміны. Памяць аб ёй ніколі не пакідае паэта, і цёплыя і трапяткія пачуцці да яе выліваюцца ў новыя вершы. Вось і маё дарагое сяло, з песнямі, дзе мы ў школу хадзілі, колькі рассыпана думак і слоў тут, на радзіме. Вось рачулка малая моя у пуху гусіным. Як не паслухаць свайго салаўя тут, на радзіме. Як не паслухаць, як травы растуць тут, на маёй сенажаці, як за ракою дзяўчаты пяюць. Ой, не аддай мяне, маці. Так здарылася, што аднойчы Міхасю губернатараву давялося пакінуць родную вёску, пакінуць назаўсёды. Але яго душа, яго думкі і пачуцці засталіся назаўжды ў гэтым мілым і дарагім куточку зямлі, які на ўсё жыццё застанецца для паэта домам. А вершы, прысвечаныя роднаму дому, напаўняюцца ноткамі хвалявання, адмаючы адбыцца сустрэчы ці лёгкім сумам ад скорага расстання. Вярста за вярстою нясецца, а вочы заплюшчу на момант, і птушкою сэрца заб'ецца дадому, дадому, дадому. Былое ў душы ўскалыхнецца, там кожная сцежка знаёма, там раніцу будзець вядзерцам матуля ля роднага дома. З далёкіх ці з блізкіх пуцінак вярнуся да роднага дому на скроні ў матулі зазімак. Гады ўжо, сыночак, вядома. Дадому, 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 там радасці новай прадвесне, там кожная сцежка знаёма, званчэй мая родная песня. Часам у некаторых творах паэта, прысвечаных роднаму куточку, з'яўляюцца знаёмыя кожнаму з нас фальклорныя матывы. Гэтыя вершы, меладычныя, напеўныя, выпісаныя прыгожымі акварэльнымі фарбамі, асабліва радуюць і кранаюць самыя патаемныя куточкі душы. Ай вы, гусі белыя, да за сінім гаем, і навошта бегла я русая малая, гагаталі, плакалі гусі ў затоцы, ранак сіні плавіўся на далонях сонца, зманутая вуснамі, словамі мядовымі, маладая русая не начуе дома,
Верыцца, не верыцца, любага няма. Над палямі шэрымі кружыцца зіма. Ёсць сярод вершаў Міхася Губернатарава, прысвечаных малой радзіме, і творы, якія складаюць своеасаблівы мастацкі летапіс найважнейшых падзей у роднай вёсцы. І гэта не проста апавяданне іншага назіральніка, а гарачае вобразнае слова жывога відавочцы і ўдзельніка карэнных гістарычных пераменаў у жыцці роднага краю. Хто пазваны, хто нязваны, была б сіла ў руках, на падворак да Івана прывяла ўсіх талака. Тут сусед каля суседа, жвава бегае піла, доручаюць справу дзеду, старшыні ўсяго сяла. Непакоіцца бабуля, ты як хочаш разумей. Ах, дзядуля, не бярыся за камель, ты ўжо не маладзенькі, падалей жа ад бяды. Ты яшчэ б такому дзеўку, хто жартуе з маладых. І па даўняй завядзёнцы, каб вадзілася дабро, сыплюць быццам промні сонца, у падмурак серабро. Міхась Аляксеевіч – дзіця першага пасляваеннага пакалення. Ён стаў сведкам цяжкіх пасляваенных гадоў, балючых страт, якія панеслі родная зямля і землякі падчас ваеннага ліхалецця. І гэтыя вельмі яскравыя ўспаміны дзяцінства знайшлі сваё адлюстраванне ў вершах паэта, а сумныя ноткі праяўляюцца ў іх найбольш моцна. Беларусь сыноў не далічыла, і ў маім знявечаным сяле не хапала вашых рук мужчыны, не хапала хлеба на стале. Не вярнуліся, зямлёю сталі, памяццю суровую жывых. Узышлі адны на п'едэсталы, а другія кветкамі ля іх. Вашы галасы ўвабралі пушчы, вочы найглыбейшыя з азёр, каб зямля была жывой, пявучай, самаю прыгожаю між зор. Сярод болю і пакут нялёгкіх пасляваенных гадоў адбываліся і радасныя падзеі. Дадому вярталіся салдаты-землякі. Гэта было сапраўдным святам для іх саміх і для аднавяскоўцаў. У адным са сваіх вершаў Міхась Аляксеевіч піша аб гэтым так. Часам радасць бывае слёзнай, часам б'ецца крылатым птахам. Помню, чэрвеньскім ранкам росным вызваленне прынеслі салдаты. І была ў нас такая радасць, крылы склаўшы за ціх вятрыска, цалавалі зямлю салдаты, дарагую сваю калыску. Аднак з вайны вярталіся не ўсе, і для многіх свята вызвалення заставалася на ўсё астатняе жыццё радасцю са слязамі на вачах. Рэштка вершаў паэта прысвечана жанчынам, што страцілі на вайне сваіх родных і сваіх каханых. У тым далёкім, у 45-м, кавыль курыўся ля дарог. Дамоў увярталіся салдаты, з вайны вярталіся здалёк. Ды не ва ўсе глядзела вокны святая радасць на зямлі, удоў заплаканыя вочы асеннім вераснем цвілі. Былі няўцешнымі іх раны, і толькі зрэдку проста ў сны да іх прыходзіла каханне, што не вярнулася з вайны. Дарэчы, тэма кахання прадстаўлена ў творчасці Міхася Губернатарава шматлікімі вершамі, прысвечанымі гэтаму цудоўнаму пачуццю. У іх аўтар надзвычай апаэтызоўвае і рамантызуе яго. Мне заўсёды цябе не хапае, як зялёнай галінцы сонца. Сталі пеклам і сталі раем чараўніцы мае бяссонніцы. Не хапае цябе, не хапае звонкай раніцай, ціхім вечарам. Сталі пеклам і сталі раем прадчуванні нашай сустрэчы. Што яшчэ да цябе я маю, каб сказала ты мне аднойчы? Не хапае цябе, не хапае, мой хлопчык. Творы аб каханні найчасцей за ўсё паэт прысвячае першай каханай ці любімай жонцы.
Аднак ёсць і тыя, што прысвечаны ўвогуле жанчыне. Пры гэтым вершы адрозніваюцца асаблівай далікатнасцю, цеплынёю і пяшчотаю. Ноч па хаце ступае босая, душны ложак і пухавік. Над табою, над русакосаю, ціха моліцца маладзік. З таямніцамі доўга раішся, асцярожна і палахліва. Цяжка, цяжка заснуць да раніцы недаверлівай і шчаслівай. Спаць табе не дае акацыя, ночку цэлую непакоіцца, дакранаецца ціха пальцамі да акна, да тваёй бяссонніцы. Пэўная частка радкоў аб уласных рамантычных перажываннях, эмоцыях, якія выклікае каханне, і асабістым вопыце адносін. І ў выніку з'яўляюцца такія пяшчотныя, поўныя любові радкі. Маўчанне лёд не таяў. А што было рабіць? Я знаю, ты не тая, што можа разлюбіць. Ад позірку світае, трымціць душа мая. Я знаю, ты не тая, а лепшая ўдвая. Няма ў любоўнай лірыцы паэта абраз, дакораў, нядобрых адносін, і ўсё ж ад верша ў вершы разам з пачуццямі цяпла і пяшчоты чытача не пакідае адчуванне лёгкага суму, і гэта прыдае вершам іншае гучанне, неяк па-асобаму кранае. Я не спаткаць цябе не мог, мой лёс з тваім не размінецца. Мне тая выпала з дарог, дзе толькі мы маглі сустрэцца. Я так чакаў той міг жаданы, пытаўся ў сэрцы, дзе ж яна, а ты прыйшла неспадзявана, адна, як і чакаў, адна. Некалі любоў да мовы маці дапамагла знайсці Міхасю Алексеевічу справу ўсяго жыцця. І ёю стала роднае слова. Пазней прафесійная цікаўнасць Міхася губернатара да роднай мовы адлюстравалася і ў некаторых яго вершах. Адкуль ты наша ладна, пявучая, як лада, як першы крок да справы і ў ціхіх, і ў рухавах, ты кім была ўзаконена і ўпершыню абронена, падхоплена, як згода душой майго народа. Не ўсё ў мяне так ладна, хоць гавару я складна, нярэдка б'ю ладкі і там, дзе непаладкі. Паменш, паменш бы лаку, паболей бы нам ладна, дык хай жа будзе ладна, суладна ўсё і складна. Сярод твораў паэта сустракаюцца і вершы-разважанні на даволі сур'ёзныя тэмы, усведамленне свайго прызначэння, жыццёвых мэт, учынкаў і асабістай адказнасці за іх. Так жыць хачу, каб смела ў вочы глядзець каханай і сябрам, каб не казаць, што я аднойчы ступіў не так, ступіў не там, каб не было тых агаворак на ўзрост абставіны жыцця, каб мог заўсёды ўспыхнуць порах ад іскры светлай пачуцця. Часам аўтар робіць спробы падвядзення першых жыццёвых вынікаў, асэнсавання ўласнай сталасці і выклікана гэтым змен. Ад былых утех успамін мярэжы, снег, мой белы снег, галаву заснежыў, чую светлы смех, чую звонкі голас, снег мой, белы снег, малады, вясёлы, лёгкі санак бег, пульхныя аблокі, снег мой, белы снег, як душа высокі. У выніку назіранняў, разважанняў і роздуму аб жыцці паэт прыходзіць да важных высноў. Душу чалавека губіць адзінота. Сум вельмі патрэбны час ад часу стан душы, а самае галоўнае для чалавека – дом, каханне, родныя і любімыя людзі побач. І сум душы маёй паверка, не пець жа вечна салаўём. Ты ж радасць, добрая паненка, не абыходзь мой дом. Ужо далёкі міг расстання змяніла ціша майскі гром. Ты чуеш, вернае каханне, не абыходзь мой дом.
Даўно пісьма няма ад сябра, но хоць пацішыў бы лістом, чакаю ў госці яго заўтра. Не абыходзь мой дом. У светлы май, у люты студзень, калі каго і не пазаву, не абыходзьце мяне, людзі, каб зналі вы, як я жыву. Кожны твор Міхася Аляксеевіча Губернатарава напоўнены бясконцай сыноўняй любоўю і ўдзячнасцю да малой радзімы. Людзям, якія жывуць на зямлі, добра знаёмы з жыццём беларускай глыбінкі, будуць зразумелымі і блізкімі вобразы, любоўна намаляваныя паэтам. Будуць зразумелымі яго адчуванні і сум па незваротна страчанаму мінуламу, вясковаму дзяцінству, бацькам і аднавяскоўцам, роднаму куточку зямлі, дзе засталіся самыя лепшыя пачуцці і ўспаміны. Такія знаёмыя ўсім нам пачуцці і такія знаёмыя ўспаміны. І такі сугучны нашым душам светлы сум яго душы.